теперь чистенькая. Ой, цудовно. Добрый вечер, дзяўчынкі и хлопчики. Як же я люблю, калі паўсюль парадак, усё чистенькая, вымытая. Ой, прыгажосць. Ну и вы ж любите парадак ва ўсім, правда? Что, не заўсёды атрымліваецца? Ай-яй-яй-яй-яй. Ай, чысціня і парадак у першую чаргу. Вучыцеся ў мяне. Ой, так колькі я цацачак памыў? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Для роўнага ліку 10 не хапае. Пойду шукаць, а вы пакуль прыгледзьце за маімі цацачкамі, добра? Які цудоўны дзень, які цудоўны пень, які цудоўны я і песенька моя. Падаба-даба-даба-даба. Ой-е. Прывітанне, сябры. Які сёння быў цудоўны дзень. Я гуляў з сябрамі ў двары ў розных гульні, а потым мульцікі глядзелі, а потым смачненькім ласаваліся. А хто гэта тут цацачкі паставіў? Ой, і ўсе мокрыя. А вось гэта ж моя. Я яе пазнаў. І гэта таксама. Як добра, што яны знайшліся. А я думаў, згубіў. Толькі ніяк не разумею, а чаму яны мокрыя? У пакойчыку дождж ішоў. Ой, а раптам зноў пойдзе. Так, трэба цацачкі пад стол схаваць, каб болей не намоклі. Так. Одна. Так. 2. Так. 3. Не-не-не, что ты робишь? Ой. Салют! Ты чаго крычыш? А на что ты цацки под стол кинул? Ну, каб яны болей не намоклі. Я их только что помыл. Дык вось чаму яны мокрыя. Ой, бедненькие цацочки мои, и снова брудные, снова вас мыть придется. Чакай, чакай, што значыць твае? Яны заўсёды, мае былі. Ничего не твое. Мае, я их пазнаў. Познал, ты обознался, мои яны. Так, что за шум, что за тлум? Добрый вечер, сябры мои. Место привитания. Салют, добра, што ты прыйшоў. Цёма тут захапаў усе мае цацкі і кажа, што яны яго. Нічога я не хапаў, я знайшоў, таму ўсе яны цяпер мае. Не, мае. Ну, хто табе гэта сказаў? Я! Іх мне дарылі сябры ў розныя часы. Ага, ты чаму яны абыдзе пад канапамі, пад шафамі, ў пылі, ў брудзе валяліся, га? А таму што я з імі гуляў і згубіў. Не згубіў, а кінуў, менавіта таму цацкі болей не твае. Як гэта? Вось так. Так, Тёма, мне таксама вельмі цікава, чаму ты так лічыш. Што ты маеш на ўвазе? Ну што тут незразумела? Кінуць цацку і забыць пра яе, гэта як кінуць сябра. Вось каб пра цябе, Топачка, нехта забыў, ты б з такім сябраваў? Невядома, я б на яго пакрыўдзіўся. Вось і цацкі пакрыўдзіліся, і болей сябраваць з табой не будуць, таму яны і не твае болей. Параўнаў сябра і цацку. Бязглуздзіца нейкая. Нестор, ну скажи ты Тёму. Ну, ведаеш, Топачка, а Тёма мае рацыю. О, чуў? Няўжо ты з ім згодны? Ну, вось паслухай, і ты сам з ім згадзіся. Ну, слухаю. Ты, калі былі цацкі новыя, любіў з імі гуляць? Вядома, з новымі заўсёды цікава гуляць. Это ўсе ведаюць. Значыць, можна сказаць, што яны былі тваімі лепшымі сябрамі, так? Так, хоць і не жывымі сябрамі, але сапраўды і былі. А потым што здарылася? Чаму ты перастаў з імі гуляць? Ну, надакучыла. З'явіліся новенькія, цікавыя цацкі.
Ага, выходзіць, новыя сябры сталі галоўнымі. Ну так. І пра ранейшых ты забыў. Ага, каго пад шафы я знайшоў, а каго пад ложкам, бедненькія цацачкі. Вось і атрымліваецца, Топа. Ты кінуў старых сяброў. Ой, сапраўды, так і атрымліваецца. А я што табе казаў? Я ніколі пра гэта не А думаў. трэба было думаць раней. Таму адыдзі ад маіх цацачак. Тёма, з табой я таксама цалкам не магу згадзіцца. Чаму? Ты ж усё чуў, Нестар. Я ж іх знайшоў, адмыў. Але гэтыя цацкі пакуль не твае. Топа сапраўдны гаспадар. Чуў, Тёмачка, адыдзі ад маіх цацачак. Не дам іх баліў крыўду, не дам. А ну спыніцеся зараз жа, сябры. Ну як вам не сорамна? Дзяўчынкі і хлопчыкі глядзяць і засмучаюцца. Ой, прабачце, сябры. Мы болей не будзем. Але ж як нам быць? Як вырашыць, чые цяпер цацкі? Ну дакладна не бойкай. Трэба вучыцца дамаўляцца заўсёды. Калі самі не можаце вырашыць спрэчку, можна запытаць у каго-нибудь іншага. Зразумела. Нестар, Дапамажы! Паколькі Топа сапраўды кінуў свае цацкі без нагляду, а Тёма іх знайшоў і прывёў у парадак, вырашаю прызнаць цацкі іх агульнай маёмасцю з поўным правам абодвух бакоў гуляць і клапаціцца пра іх. Усё зразумела? А гэта што значыць? Што цацкі цяпер агульныя? Так. і любы з нас можа іх браць, калі захоча. Так, але папярэдзіўшы другога. Дык гэта ж цудоўна! Мне такое рашэнне падабаецца. І мне і сварыцца болей не трэба. Ой, дзякуй, Нестар, што вырашыў нашу спрэчку. І памірыў нас. Калі ласка, я гэтаму вельмі рады. А зараз сядаем побач і давайце глядзець мультфільм. Давайте. Глядзім. Ой, добры мульцік. Ага. Але як ні шкада, надышоў час развітвацца. Ну мы ж хутка ўбачымся, праўда? Несумненна. Тады да сустрэчы. Бывайце, дзяўчынкі і хлопчыкі. І цікавых прыгод у снах. Дабранач. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вача